Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і я рады, што да нас завітаў у студыі першы дарадца Светланы Тихановскай, Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Добрый день. Франак, давай пачнем з такой актуальнай міжнароднай навіны. Ну, фактычна ўжо можна сказаць, што перамог у Венгрыі. Як правильно, дарэчы, ты ж у нас лінгвіст, мадзяр ці як правильно, з якім... Ну, не ведаю, мадзяр, напэўна. Хаця мне казалі, што націск там, як у Польшчы на перадапошні, то у венграў на першы склад. Але, ладно, як Светлана Тихановская ўжо павіншавала з перамогай мадзяра і сказала, што чакае па сумеснай працы па, ну, как бы, дэмакратызацыі Европы і сумесных нейкіх такіх дзеяннях. А ўвогуле, наколькі, можа быць, ужо загадзя былі нейкія кантакты? Як увогуле вы ацэньваеце, якія перспектывы супрацы дэмсілаў з новымі ўладамі Венгрыі, ну, ці новых уладаў Венгрыі з дэмсіламі беларускімі? Ну, думаю, что для беларусаў гэта пазітыўнае развіццё, што стаўленне да Беларусі і беларусаў палепшыцца, памяняецца. Ёсць кантакты з партыяй ціса, якая перамагла на выбарах. Ёсць кантакты з, ну, там ліку, можа быць, шырокай камандай мадзяра. Венгрыя — это адзіная краіна, дзе не было афіцыйнага візіту Тихановскай у еўрапейскім звязе. Усе астатнія краіны на афіцыйным узроўні прымалі, акрамя Угоршчыны за Орбанам. Зараз, я думаю, гэта памяняецца. Безумоўна, не адразу, некалькі месяцаў павінна прайсці. Я думаю, што ў першую чаргу яму трэба правесці рэформы, канстытуцыйную рэформу, сустрэцца з еўрапейскімі лідарамі, вырашыць унутраныя пытанні. А потым у другой палове года, я думаю, што мы паспрабуем арганізаваць візіт у Будапешт, каб вырашыць пытанні беларусаў. Нам важна, каб Угоршчына працягвала выдаваць візы для беларусаў, стаўленне да беларусаў, каб трымалася добрым. Ну і Угоршчына будзе падтрымліваць хутчэй за ўсё еўрапейскі курс, еўрапейскую пазіцыю па Беларусі. Гэта з аднаго боку падтрымка для грамадзянскай супольнасці і медыяў, з іншого боку ціск на Лукашэнку, таму ў цэлым для нас это пазітыўнае развіццё. Увогуле, на твой погляд, што губляе Лукашенко, згубіў лукашэнкаўскі рэжым, ну і, можа быць, найперш пуцінскі рэжым з тым, што ўлада ў Венгрыі змянілася. Дакладней, што Орбана і яго міністр замежных спраў Сіярта не будзе. Расія згубіла свайго галоўнага саюзніка ў еўрапейскім звязе, які блякаваў еўрапейскія рашэнні, падтрымку для Украіны, санкцыйныя пакеты. Ну і ў цэлым адстойваў такую цынічную рэалпалітык лінію. Зараз гэта памяняецца, і Угоршчына будзе, хутчэй за ўсё, нават перадавой у пляне, ну, прасоўвання такой еўрапейскай мейнстрымавай пазіцыі. Гэта, безумоўна, параза і для Пуціна, і для Лукашэнкі, хаця ён не ўпісваўся. З мінулым урадам Сіярту і Орбан яны камунікавалі з рэжымам, яны прыязджалі ў Менск, яны даслалі пасла у Менск. Мы спрабавалі праз Орбана пачаць працэс вызвалення палітвязняў, але гэта нікуды не пайшло. Светлана Тихановская з Орбанам сустракалася, ён тады быў зацікаўлены ў тым, каб паняць пытанне палітвязняў, але, ну, бачыце, ці не падняў, ці гэта не зрушылася з месца, ці Лукашэнку было не так цікава. Ну, у любым разе Лукашенко губляе саюзнікаў сваіх, і тренд гэта добры. Паглядзім, як пройдуць выбары яшчэ ў Францыі, у іншых краінах, дзе ёсць вялікі рост, тренд на рост такіх папулісцкіх партыяў. Але вось гэта, тое, што в Угоршчыне адбылося, это можа пераламіць сапраўды ў пазітыўны бок агульнае развіццё. Франак, хацелася б яшчэ, можа быць, на іншыя палітычныя еўрапейскія тэмы, але агулам. Скажы, ласка, шмат размоваў пра тое, што, можа быць, прыйшоў час Еўропе пераглядаць свае пазіцыі, палітыку адносна да Беларусі. Шмат ганцоў ездзіць з Мінска, ну, шмат не шмат, но ездзяць. Ёсць уже прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, якія да гэтага заклікаюць. Ці заўважаеш ты якія-небудзь змены? Ці не час усё ж такі сапраўды паспрабаваць, как бы, падштурхнуць Еўропу да зменаў трэндаў? Ну, Еўропа зараз рыхтуецца да магчымай эскаляцыі, рыхтуецца да вайны. У Беларусі сітуацыя пагаршаецца. Это не толькі тычыцца правоў чалавека, але і ваенная сітуацыя, разбудоўваецца расійская інфраструктура, арэшнікі, ядзерная зброя. І менавіта праз гэтую перспектыву, праз гэтую лінзу Еўропа бачыць цяпер Беларусь. Таму я не бачу падставу меркаваць, што будзе нейкая змена палітыкі. Мы бачылі, Літва зрабіла
чарговы крок насустрач, сказала, што гатовая размаўляць, сустракацца, калі не будуць ляцець шары, калі фуры павыпускаюць. Ну, шары працягнулі ляцець, зноў паралізавалі аэрапорт на некалькі гадзінаў. З боку Менску няма ніякага выразнага кроку і жадання да дыялогу. Ёсць толькі рыторыка. Вот давайте размаўляць, давайте здымаць санкцыі, але Лукашенко не гатовы рабіць нічога насустрач. Безумоўна, лінія МЗС лукашэнкаўская, што давайте Еўропа павінна здымаць санкцыі, павінна тут ужо цалаваць ногі Лукашэнку, прыязджаць у Менск. Гэта лінія МЗСаўская, так, некаторыя на гэтую лінію і ў дэмакратычным лягеры вядуцца. Маўляў, вось зараз, калі тут Еўропа пачне званіць Лукашэнку, выпускаюць палітвязняў, гэта досыць наіўна. Іншая сітуацыя і нельга выключаць кантэкст вайны. Тое, што робяць амерыканцы, насамрэч, на дадзены момант могуць рабіць толькі яны. І вось гэты стыль Трампа, ён у сітуацыі з Беларусю вельмі дапамагае. І мы вельмі часта на міжнародных форумах прыязджаем, расказваем пра вось гэты поспех з вызваленнем палітвязняў, дзякуючы у тым ліку пастаянным кантактам з амерыканскім бокам, і кажуць, вау, гэта адна з нямногіх пазітыўных гісторый вакол Трампа, таму што ў Еўропе зараз выключна негатыўна бачаць палітыку Трампа, і стаўленне Трампа да Еўропы ў цэлым, а прыходзяць беларусы і хваляць і дзякуюць, і гэта, безумоўна, надзвычайна, гэта такі вынятак. Але не трэба Еўропе зараз уключацца. Калі зараз уключыцца Еўропа, калі Лукашенко адчуе кроў, адчуе гэты смак вялікай здзелкі, што зможа яшчэ і Еўропу паламаць, то яго не будзе матывацыі вызваляць людзей з турмаў. А ў гэтым годзе амерыканцы паставілі амбітную мэту выцягнуць усіх. Мы гэтую тэму працягнем, але я хацеў бы завяршыць тэму еўрапейскай магчымай змены ў палітыку і ролю дэмсілаў у гэтых працэсах. Глядзі, шмат хто кажа, паглядзіце, колькі часу таму ніхто нават не мог разважаць на тэму і марыць пра тое, што будуць вызваляцца палітвязні, асабліва такія як Ціхановскі, як Беляцкі, як Статкевіч, там іншыя такія знакавыя асобы, а яны выйшлі. Што пойдзе Лукашенко на нейкія гандаль саступкі, але вось ён пайшоў. І зараз мы перакананыя, што Еўропа будзе трымацца вось гэтай сваёй прынцыповай пазіцыі, але ўсё мяняецца і накладаюць свае адбіткі, і час, які праходзіць, і палітыкі новыя, якія прыходзяць, і вайна, і ўсе іншыя чыннікі могуць падштурхнуць Еўропу перагледзець сваю пазіцыю. І кажуць, і вот паглядзіце, як офіс на чале з Франыкам вельмі хуценька пераабуюцца ў паветры, зменяць рыторыку і будуць казаць, дык мы ж заўсёды таксама да гэтага Еўропу заклікалі. Слухай, асабіста я лічу, што і гэта з палітычнага пункту гледжання, конечно, будзе правільна, калі так яно адбудзецца. І пераабуванне, і не пераабуванне, але можа быць, на аперажэнне працаваць сапраўды. Не казаць, конечно, давайте перагарнём старонку, але неяк падумаць пра тое, як Еўропу супрычыніць да гэтага перамоўнага працэсу па вызваленні палітвязняў, па спробах змены сітуацыі ў Беларусі, там прымусіць Лукашэнку да змягчэння рэпрэсій, да нейкіх такіх зменаў. Так гэта ж і робіцца 5 гадоў. Тое, што Еўропа ціснула, тое, што назапасіла крытычны пакет санкцыяў, і гэта дапамагло вызваліць людзей. Тое, што санкцыі амерыканцы ўвялі ў 21 годзе, ў 22, і потым яшчэ некалькі пакетаў, яно дапамагае, дзякуючы гэтым санкцыям, вызваляць людзей. Калі б не было назапашана вось гэтага ціску крытычна, не было вызвалення людзей. У нас ад 20-го года лінія, што прымус да перамоваў. Мы павінны прымусіць Лукашэнку ісці на саступкі. І гэтыя санкцыі і ізаляцыя, яна ў выніку змусіла яго ісці на саступкі, у тым ліку працуе фактар Трампа. Таму разводзіць, што, маўляў, толькі перамовы спрацавалі, а санкцыі не было б ніякага вызвалення, ніхто бы не выйшаў, калі б не было на што іх памяняць, калі ўжо браць цынічна. І зараз сапраўды Лукашенко гандлюе гэтым, амерыканцы здымаюць частку санкцый толькі таму, што ім ёсць што здымаць. Што хоча Лукашенко ад Еўропы? Ён хоча не перамову, ён хоча капітуляцыі. Ён хоча проста, каб Еўропа адмовілася ад прынцыпаў, зняла санкцыі, і тады пытанне палітвязняў увогуле будзе змыта, сцерта, прыбрана з парадку дня. Ёсць вялікая рызыка, што калі мы не будзем прынцыповыя і паслядоўныя ў нашых патрабаваннях, то можа адбыцца такая туркменізацыя Беларусі. У Туркменістане таксама вялікая колькасць палітвязняў, таксама рэпрэсіі, тэрор, але нармальны гандаль
працягваецца супраца, нейкія мінімальныя дыпламатычныя кантакты. І вось калі некаторыя кажуць, маўляў, трэба Еўропе перагледзець палітыку, это значыць, што заплюшчыць вочы, перагарнуць старонку, то будзе вот такая туркменізацыя, азербайджанізацыя Беларусі. Мы гэтага хочам? Не. Я думаю, што наша мэта агульная, гэта каб Беларусі не проста была перагорнута старонкай, мы засталіся ў статусе кво, а мы ўсе хочам вярнуцца дадому. Мы, калі зараз проста зняць усе нашыя патрабаванні, адмовіцца ад нашых мэтаў, то, значыць, мы застанемся надоўга ў эміграцыі. Вы хочаце гэта? Я не хачу, я хачу вярнуцца дадому. Таму мы павінны быць паслядоўныя, але і патрабавальныя. Пачалі гучаць новыя тэзісы у той часткі дэмсілаў, якія выступаюць за змену палітыкі Еўрасаюза і пачатак перамоваў ЕС з Лукашэнкам. Калі раней казалі пра неабходнасць далучэння Еўропы дзеля вызвалення палітвязняў, дзеля, можа быць, змяншэння ўзроўню рэпрэсій і гэтак далей, то зараз пачалі зноўку казаць, старая песня, мы з табой даўно ў журналістыцы ведалі, чулі гэта не адзін раз, што ўсё ж таки пад пагрозай незалежнасць Беларусі. І трэба вярнуць пэўную легітымнасць лукашэнцы, пачаць вярнуць Беларусь у еўрапейскі кантэкст, некай супрацы з Еўропай, каб паспрыяць вось гэтаму захаванню суверэнітэта, адцягванню Лукашэнкі ад Крэмля. Што табе гэта нагадвае і ці верыш ты ў такі працэс? Гэта ж дылема курыца ці яйка. Ці санкцыі штурхаюць Лукашэнка ў Расею, ці ўсё-таки Лукашэнка штурхае Беларусь у Расею, і гэта прыводзіць да санкцыяў. Я думаю, што менавіта другое. Таму што нават калі не было санкцыяў, Лукашэнка працягваў інтэграцыйны працэс, падпісваў дарожныя карты, інтэграваў Беларусь у расійскую эканоміку і без ніякіх санкцыяў, калі санкцыяў ніякіх не было. А тое, што мы цяпер бачым, вось гэта ізаляцыя Беларусі і лукашэнкаўскага рэжыму, гэта наступствы менавіта прарасійскай палітыкі Лукашэнкі. Лукашэнка можа зрабіць крокі вельмі проста на сустрач Еўропе. Як мінімум з гэтымі бяспекавымі тэмамі: шары, мігранты, фуры, спынення правакацыяў, спынення рыторыкі антызаходняй, антыпольскай, антылітоўскай. Ён гэта не робіць. Прапаганда зараз настроеная на вайну з захадам і паўтарае расійскія наратывы. І за гэта адказны менавіта Лукашэнка. Да, гэтая даўняя песня пра тое, што вы нас штурхаеце ў Расею, але гэта наратыў прапаганды. Вось, маўляў, это адмарожу маме на зло вушы, так, пра шапку. Вось не будзеце там са мной размаўляць, будзеце вводзіць санкцыі, я тады здам сваю краіну Расеі. Вось гэта такое стаўленне Лукашэнкі. Гэтаму не трэба верыць. Я думаю, што зараз сітуацыя ў такім ужо перыядзе, калі нам трэба ратаваць усю краіну, і Лукашэнка тут не памочнік. Лукашэнка не дапаможа нам уратаваць беларускую незалежнасць. Ён з'яўляецца пагрозай для гэтай незалежнасці, што даказаў на працягу 30 гадоў сваёй палітыкі. Калі казаць все ж таки пра варыянты нешта зрабіць для того, каб вярнуцца, у нас на мінулым тыдні была размова з добраахвотнікам Лахвічым, які ось і у Брусэлі прадстаўляў сваю канцэпцыю прызнання Беларусі, што яна знаходіцца пад інтэрвенцыяй, і сыходзячы з гэтага, можа быць, разважаць ці планаваць нейкія сілавыя сцэнары, нейкія структуры, ну і ўвогуле стратэгію, можа быць, мяняць. Ён выказваў не то што прэтэнзіі, но незадаволенасць тым, што палітыкі, офіс, кабінет не падтрымліваюць яго вось у гэтых спробах прызнання Беларусі краінай, якая знаходіцца пад інтэрвенцыяй. Не акупацыі. Зразумела, што такой акупацыі ў класічным выглядзе няма, але інтэрвенцыя. Ці падтрымліваеш ці ты не вот такую пазіцыю? Калі не падтрымлівае офіс, то чаму? Яшчэ з 22-го года мы гэта сфармулявалі як гібридная акупацыя, таму што па факту юрыдычна Беларусь застаецца суверэннай краінай, але фактычна яна знаходіцца пад кантролем Расіі. Няма такой працэдуры, як прызнанне акупацыі, прызнанне інтэрвенцыі. Гэта могуць быць палітычныя заявы. Палітычна мы можам называць гэта як заўгодна, як каму падабаецца. Вярхоўная Рада Ўкраіны таксама робіць рэгулярна заявы пра гібридную акупацыю Беларусі. Але няма такой юрыдычнай працэдуры, каб вось нейкія прыйшлі там эксперты,
ААН і прызналі, што Беларусь пад гібриднай акупацыяй, інтэрвенцыяй, інкарпорацыяй, там як заўгодна. Просто няма такога. Таму гэта чыста палітычная мова, палітычная дэкларацыя, і мы падтрымліваем, таму што па факце яно так і ёсць. Але калі няма юрыдычнай працэдуры, то пытанне, што яшчэ можна зрабіць, акрамя палітычных заяваў у еўрапейскім парламенце. Але гэта мы і так робім. Нам трэба шукаць юрыдычныя механізмы, як вось, напрыклад, з міжнародным крымінальным судом, калі фактычна былі прызнаныя злачынствы супраць чалавечнасці, альбо ў спецыяльным трыбунале па расійскіх злачынствах ва ўкраіне, дзе можна знайсці месца для Лукашэнкі. Нам трэба шукаць юрыдычныя шляхі, як мы можам абмежаваць уладу Лукашэнкі і націснуць на яго яшчэ больш. Цікавяцца людзі тым некалькі момантамі, якія мы, у прынцыпе, вынеслі ў загаловак. Усё ж такі, вось ты сказаў, што будзем праз якіх-небудзь паўгады працаваць над тым, каб арганізаваць візіт Святланы Ціханаўскай у Венгрыю. Слухай, можа быць, мы спачатку візіта ў Кіеў дачакаемся? Калі ён будзе нарэшце? Я думаю, што бліжэйшы час будзе. Ён будзе без анонсу публічна, у тым ліку дзеля бяспекі. Ён будзе, спадзяюся, на самым высокім узроўні. Камунікацыя працягваецца. Першы крок — это прызначэнне спецпасланніка. Это вось-вось павінна ўжо адбыцца, таму што ўжо і асоба вызначаная, і пытанне чыста ў працэдурах юрыдычных. А другі крок — это сам візіт. Я спадзяюся, што гэты візіт дапаможа вырашыць у першую чаргу праблемы беларусаў ва ўкраіне, і добраахвотнікі, і ветэраны, і беларуская дыяспара, а ў другую арганізаваць супольную працу інфармацыйнай, прасторы міжнароднай, у палітычнай, таму што нашы інтарэсы з Украінай цалкам супадаюць. Я вярнуся, можа быць, все ж таки трошку да гісторыі, таму што ізноў такі, вось буквально дзень ці два таму я у каментарах прачытаў накіды ў лепшых такіх традыцыях, што што, а можа там нічога сур'ёзнага няма, і офіс там з франыкам на чале лапшы нам на вушы навешалі, ніякага запрашэння не было, там злавілі Зеленскага каля прыбіральні, і там нешта ён сказаў, і з гэтым зараз носяцца. Прычым вось гэта тэзісы гучаць не з таго боку ад прапаганды, чаго там варта было б чакаць, а вось з гэтага боку ад прадстаўнікоў дэмсілаў, ад недавно вызваленых палітвязняў. То бок, можа быць, незразуменне, можа быць, недаінфармаванасць. Як все ж таки выглядае сітуацыя, таму што падаляк каментаваў гэту сітуацыю і казаў, што вот будзе, але на шырокам афіцыйным узроўні гэтага нідзе не прагучала. Не, ўсё прагучала. Зеленскі 3 разы сказаў пра працу па падрыхтоўцы спецпасланніка і візіту. Зрабілі заяву да 25 сакавіка. Мы ў кантакце, я ў камунікацыі і з офісам. Кожны тыдзень перапісваемся, камунікуем, абмяркоўваем навіны і з МЗСам таксама, і з дэпартаментам, які адказвае за Беларусь. І Шацеліна працуе, адкрыла там місію, офіс, і таксама ў камунікацыі з органамі ўлады. Яно не так проста, таму што ва ўкраіны зараз ёсць сапраўды больш тэрміновыя справы. У Зеленскага быў вельмі важны візіт у краіны Блізкага ўсходу, Персідскай затокі, у тым ліку, каб зрабіць там дронавую вытворчасць і прыцягнуць інвестыцыі туды. Зараз зноў яго тур па Еўропе палітычны, каб прыцягнуць увагу. Але, напрыклад, на кожнай палітычнай сустрэчы зараз Ціханаўская сустракалася з прэм'ерам Санчесам і з прэм'еркай Мелоні, абмяркоўваем адносіны з Украінай. І я ведаю, што еўрапейцы вельмі падтрымліваюць развіццё гэтых адносінаў, і з украінскага боку ёсць жаданне ўмацаваць супрацу. Але мы, як гэтыя апошнія 3 гады, 4 гады ўжо амаль што, мы не ціснем. Тут не трэба ціснуць, таму што Украіна павінна сфокусавацца у першую чаргу на абароне, на сваіх інтарэсах, а мы падстроімся пад іхнія графікі і пад іхнія чаканні, таксама, каб не нашкодзіць. Але ўсіх запэўніваю, што адносіны ёсць, развіваюцца, працягваюцца. Не хапае там, безумоўна, чалавека, які б займаўся Беларусю у МЗС ці ў офісе. Але працуе, напрыклад, украінская прызма, робіць канферэнцыю «Шлях да волі», і іншыя беларускія івенты, і дыяспара, там і Жаркевіч, Францкевіч, прадстаўнікі меншасці актыўнічаюць. Я гляджу зараз сюжэты па ўкраінскіх тэлебачаннях, безумоўна, стаўленне да беларусаў, я могу сказаць, што палепшылася, дзякуючы супольнай працы у параўнанні з 22 годам, калі нас усіх паклалі ў адзін кошык з расейцамі.
Шмат было закідаў таксама про тое, что ну маўляў ва ўкраіне с подозрением ставится до офиса, что там маўляў і да Тихановскай ставится таксама с подозрением, лезь там не подозраюць яе там у працы на спецслужбы и гэтак далей. Это сапраўды так, вот ёсць нейкія там водгукі, там ці выказываются нейкія там подозренні, ці вот як адчуваецца это ўсё? Абсолютно няма такога. Абсолютно пазітыўнае станоўчае стаўленне. Наадварот, мне падабаецца, што яны вельмі хуткія, калі нешта тэрмінова трэба зрабіць, альбо калі вы 25 сакавіка гучалі заявы і там трэба паглядзець мову беларускую, там вычытаць тэкст, яшчэ нешта. Это ўсё вельмі аператыўна вырашалася. Краіна ў вайне, яны вельмі вымушаныя вельмі хутка працаваць, дынамічна. Безумоўна, это стварае складанасці, так, што немагчыма там візіт арганізаваць, бо заўжды кожны тыдзень мяняюцца пляны. Але тое, што ёсць узаемны давер, мне здаецца, гэта відавочна. Хейджгер пытаецца, Лахвіч заявіў, што яго сябры па візіту ў Брюссель заяўлялі, гэта заявіў, што там заяўлялі, што Франак самалічна тэлефанаваў у Брюссель, каб не прымалі гэтага асоба небяспечнага Лахвіча і выставілі яго за дзвер. Ці праўда гэта? Дарэчы, я прыгадываю яшчэ, что даецца ты таксама тэлефанаваў ці хто-то там ад офіса, каб Пазняку не давалі магчымасць выступаць у Вільні, там яшчэ што-небудзь. То бок не проста шэры кардынал офіса, а ўсё еўрапейскай палітыкі. Але ці праўда гэта? Ну, я насамрэч, калі гэта пра канферэнцыю канферэнцыю імя Статкевіча. Я спрачаўся пра эту канферэнцыю ўжо постфактум з Малкіным, здаецца, у Фейсбуку, таму што іхнія фармулёўкі вінавачванні абсалютна неабрунтаваныя. Ты калі едзеш у Брюссель, ты павінен карыстацца факталагічнай інфармацыяй, прыцягваць увагу да Беларусі. Задача — это мабілізаваць падтрымку для Беларусі, а не вырашаць свае ўласныя асабістыя канфлікты і адносіны. Нікому я не тэлефанаваў. Вельмі добра, што ёсць розныя галасы і розныя людзі выступаюць, але калі мы на міжнароднай арэне, мы беларусы, мы павінны выступаць адным фронтам. Нават я бачу замежных палітыкаў. Памятаю такі момант, калі ў Давосе быў тады прэзідэнт Дуда і міністр Сікорскі у адной зале. І гэта быў самы разгар канфлікту паміж прэзідэнтурай і паміж урадам. Але яны на сцэне перад усімі пражэктарамі падняліся, паціснулі адному рукі і гаварылі за польскі інтарэс. Разам гаварылі. Так і беларусам трэба навучыцца. Мы можам сварыцца ў каардынацыйных радах, спрачацца ў сваіх фейсбуках, але як толькі мы выходзім на міжнародную арэну, мы павінны гаварыць адным голасам, супольна, а не высвятляць свае дробныя там палітычныя нейкія адносіны, хто каго пакрыўдзіў, хто каго любіць ці не любіць. Ну, шмат пытанняў і прэтэнзій выказваецца і наконт таго, да прыкладу, чаму не прызналі, што меў офіс дачынення да праекта Гаюн, і зараз вось такім чынам таксама не прынялі на сябе адказнасць за тое, што стока людзей пацярпела. Выказваюць прэтэнзіі, што разам з Шлябецкам і Кучынскім былі на матчы Рэал Баварыя, і пытаюцца, колькі заплацілі за квіткі і чаму пакуль беларусы паміраюць у эміграцыі, офісныя ходзяць па футболах. Дарэчы, я сустрэў цябе у суботу, што ты яшчэ хадзіў на адкрыццё выставы Лявона Вольскага ў музей вольнай Беларусі. Вот як так можна вот так вот сябе паводзіць? Усіх запрашаю на выставу Лявона Вольска. Надзвычай класная, канцэптуальная выстава, і Лявон Артурович адкрываецца з новага боку, і ён зрабіў вельмі класны канцэрт таксама. Я думаю, што будзе яшчэ адно закрыццё з яго ўдзелам, куды таксама ўсіх запрашаю, дзе ён правядзе. Калі я не памыляюся, 18 числа ён будзе асабістую такую экскурсію па выставе праводзіць. Так. Яна на аснове беларускіх прыказак і прымавак, якія проста ён ілюстраваў на палатне ў карцінах, вельмі раю. І, у прынцыпе, падтрымка культурных мерапрыемстваў, івентаў, гэта таксама частка нашай працы. Нам трэба ўмацоўваць беларускую ідэнтычнасць, беларускую супольнасць. Нават калі мы ў эміграцыі, мы ўсё роўна захавальнікі цяпер беларускай культуры. Наконт футболу я не бачу тут праблемы хадзіць на футбол. Я, ў прынцыпе, апошні раз, напэўна, на футбольным матчы быў гадоў 10 таму назад. Тут Дзяніс уламаў. Квіткі былі, можна нават паказаць тыя квіткі. Былі 1,120 €, 1,200 € квіток. Сапраўды жаба душыла. Дарагія квіткі, але я падумаў, што гэта досвед адзін раз у жыццё.
чвэрць фінал Лігі чэмпіёнаў. Баварыя Рэал супала з нашым візітам у Іспанію. У Іспаніі мы якраз былі душыла жаба, таму што сапраўды гэта дорага, але досвед гэта фенаменальны. Адзінае, што у нас не атрымалася, гэта пранесці чорна-белы сцяг. А што такое? Не было з сабой ці ахова? Ну, сказалі, што па бяспецы нельга праводзіць, там Дзяніс праінструктаваў, што, карацей, не атрымаецца, але план такі быў. Давай звернемся да Координацыйнай рады. Цікава ўсё ж такі пазіцыя офіса да сёлетніх выбараў, таму што, наколькі я памятаю, 2 гады таму вельмі так мінімальна офіс у любым выглядзе браў удзел у гэтай кампаніі. Я маю на ўвазе не толькі там не балатаваўся ні Франак, ні Кучынскі, ні Святлана Ціханаўская, але і неяк так заклікаў, інфармавання асабліва не было. Тут троху інакш сёлета сітуацыя. Що ж такі стаўленне да гэтых выбараў і чаму Святлана не ідзе? Не, у мінулае таксама мы заклікалі, але вельмі важна, каб офіс трымаў дыстанцыю, таму што у офісе працуюць вельмі розныя людзі. Цяпер фактычна людзі, якія працуюць у офісе і ў кабінеце, яны ідуць ва ўсіх спісах. І вельмі важна, каб не было фаварытызму, каб не было там падтрымкі тых ці іншых кандыдатаў, тых ці іншых спісаў, каб усе мелі роўныя ўмовы. Таму наша задача это падтрымліваць выбары, падтрымліваць Координацыйную раду як інстытут, і мы гэта рабілі на мінулых выбарах таксама. Гэта неабходна і для празрыстасці, для падсправаздачнасці. Але за гэтыя 2 гады Координацыйная рада набыла міжнародны статус і права вылучаць свае дэлегацыі ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы і ў кангрэс мясцовых уладаў, таксама пры Радзе Еўропы. І гэта ўжо фармальная роля. Нават дзеля гэтага варта ісці на выбары, таму што гэтыя прадстаўнікі могуць удзельнічаць у фармаванні рэзалюцыі, павесткі дня, выступаць з трыбун, і тыя, хто пройдуць у Координацыйную раду, будуць мець нашмат больш магчымасцяў і вышэйшы статус, чым гэта было яшчэ 2-3 гады таму назад. Чаму не ідуць? Таму што ў Святланы Ціханаўскай іншая крыніца легітымнасці. Безумоўна, там ёсць 20-й год, гэта выбары, і гэтыя выбары немагчыма паўтарыць на выбарах Координацыйнай рады, набраць вось гэтыя там 2-3 мільёны галасоў, колькі там паводле лібера Святлана Ціханаўская набрала і перамагла ў першым туры. І легітымнасць Координацыйнай рады, якая была фармальна створаная, запушчаная з ініцыятывы Святланы Ціханаўскай, яна ідзе ў тым ліку ад выбараў 20-го года. І цяпер, калі Святлана Ціханаўскай пайшла бы на гэтыя выбары, то это значыць, яна бы нейкім чынам адмовілася ад той легітымнасці 20-го году. І я думаю, што якраз вось гэтая разнастайнасць у крыніцах легітымнасці, она дазваляе стварыць такой большы спектр. Координацыйная рада прадстаўляе цяпер і будзе прадстаўляць хутчэй больш галасоў беларусаў за межа і беларускай супольнасці за мяжой. У Святланы Ціханаўскай ёсць легітымнасць, у тым ліку ўнутраная ад выбараў 20-го года, і аб'яднаны пераходны кабінет як структура паміж, якая аб'ядноўвае і беларускую дыяспару, і легітымнасць 20-го года, але ў аб'яднаным пераходным кабінеце, напрыклад, няма нейкай аднапартыйнасці. У прынцыпе, эта структура сфармаваная з вельмі розных людзей. Зараз, калі вы паглядзіце, прадстаўнікі кабінета, яны ідуць ад самых розных спісаў у Координацыйнай радзе. І наша задача гэта акуратна так балансаваць, каб не было нідзе відаць нейкага фаварытызму. І также ж, прынамсі, на мінулых выбарах казалі, што, скажем, еўрапейскі выбар это пра офісны спіс, а потым і фракцыя, што нават і блок фракцыя Латушкі і Руху за свабоду это таксама там пэўным ступені праофісная. Зараз такога, думаеце, не будзе? Тое, што людзі будуць казаць рознае, тут нічога з тым не зробіш, але калі паглядзець па спісах, то людзі, якія працуюць у офісе, ёсць амаль ва ўсіх спісах. Амаль ва ўсіх спісах. Это не таму, што офіс іх дэлегаваў, а таму, што мы не можам забараніць людзям удзельнічаць у выбарах. Вельмі многія там нашыя калегі, супрацоўнікі, партнёры, яны хочуць вылучацца, яны хочуць удзельнічаць, яны хочуць дадатковых магчымасцяў, якія дае Координацыйная рада, якія, напрыклад, не заўжды дае ім офіс. Таму што у офіса такі досыць абмежаваны вызначаны мандат. Што можам рабіць? Гэта падтрымліваць працу нацыянальнай лідаркі, гэта міжнароднае прадстаўленне беларусаў, але ў Координацыйнай рады, напрыклад, ёсць тыя пляцоўкі, куды офіс альбо Святлана не можа
у тым ліку трапіць. Ну і вось гэты статус фармальна ў парламенцкіх асамблеях. Франак, вот давай на гэтым моманце, можа быть, трошечку затрымаемся, таму што я не адзін раз чуў і ад простых і часам нават непростых беларусаў, якія здавалася б у теме про тое, што я не магу зразумець сэнсу коордынацыйнай рады. Ну вот што яна робіць, для чаго яна дасягнула, вот скажем, апошняе скліканне за гэтыя 2 гады сваёй дзейнасці. Больш за тое, я учора уважліва слухаў праграму чарговую ток с Вольгай Лойка, дзе таксама вось што Вольга Лойка, ну правда, з падачы Насты Роўды как бы разважалі на тым, калі ўжо яна сама распусціцца, гэта коордынацыйная рада, бо толку ў ёй ніякай няма, асабліва пасля сітуацыі з Мельнікавай. Яна павінна была ўсе ўстаць, закрыць дзверы, патушыць святло і выйсці. А ўвогуле, как бы, па словах Насты, дастаткова канферэнцыі Новай Беларусі, а коордынацыйная рада не патрэбная, бо толку і сэнсу ніякай няма. Патлумач твой погляд, які вот на твой погляд і як прадстаўніка офіса, і просто вот як чалавека, які глядзіць звонку, які ведае, як працуюць усе гэтыя палітычныя шасцяроначкі, для чаго гэта? Я не згодны катэгарычна з падыходам, што не патрэбна. Іначай тады не будзе механізму абнаўлення. Нават калі браць умоўна там пазіцыя там Роўды ці іншых, што ёсць там ціханаўская кабінета дастаткова, навошта там яшчэ гэтая пясочніца, але пытанне, каб рыхтаваць кадры для выканаўчых структураў, тыя, хто там вядуць перамовы, вырашаюць праблемы беларусаў, все роўна коордынацыйная рада. За гэтыя 2 гады і ў офісе, і ў кабінеце бальшыня новых людзей прыйшлі менавіта з коордынацыйнай рады, дзе яны выраслі праз камісіі, праз сваю працу, праз працу міжнародную у тым ліку. І потым яны перайшлі на выканаўчыя структуры. І менавіта як такі трамплін для пераходу такую больш сур'ёзную прафесійную выканаўчую працу, таму што коордынацыйная рада это не аплочвальная, это валанцёрская праца. А ўсё-такі ўжо ў офісе, ў кабінеце ёсць у людзей магчымасць атрымаць мінімальную, базавую. Да, гэта не зарплата, але кампенсацыю за сваю працу. Гэта добры прыклад. Па-другое, гэта аб'яднаўчае. Таму што цяпер у спісах, якія балятуюцца на коордынацыйную раду, ёсць абсалютна поўны зрэз беларускай дэмакратычнай супольнасці. Ёсць добраахвотнікі, ветэраны, ёсць былыя сілавікі у камандзе Макара Азарова, ёсць хто там яшчэ, моладзь. Цяпер ужо не моладзь, не такая ўжо і моладзь, цяпер ужо наступ. Так, ёсць блогеры, і менавіта для того рэпрэзентацыі, для адзінства, для аб'яднання, для того, каб пачуць розныя меркаванні, ёсць коордынацыйная рада. Да, безумоўна, можа быць, некаторым дастаткова там чаціку рэфарматараў, каб сварыцца, але гэтыя ўсе сваркі яны нікуды не вядуць. А коордынацыйная рада это месца таксама, каб спрачацца, каб сварыцца, але каб потым было нейкае галасаванне, нейкае прыняцце рашэнняў. Всё роўна поўнага аднадумства, адзінагалосся мы ніколі не дасягнем. Але хаця бы зверыць, пачуць адно аднога і прывесці гэта ў нейкую структураваную дыскусію можа толькі коордынацыйная рада. Ну і на міжнародцы эта коордынацыйная рада, яна вельмі пазітыўна ўспрымаецца. Таму што гэта такі протапарламент, як пазіцыянуецца. У ім можна пабачыць вельмі розныя галасы. Зараз перад кансультатыўнай групай прыязджала дэлегацыя еўрапейскай камісіі службы знешніх дзеянняў, і яны правялі традыцыйныя сустрэчы там з прадстаўнікамі кабінету, з офісам ціханаўскай, а потым сустрэліся з фракцыямі і кіраўніцтвам коордынацыйнай рады, дзе ўжо былі іншыя галасы, крытычныя галасы, але гэта паказвае ўсю палітру беларускай супольнасці. І для гэтага ёсць коордынацыйная рада, і мне шкада, што некаторыя сілы не паспелі ці вырашылі не ісці, таму што лепшай пляцоўкі у нас няма і хутчэй за ўсё не з'явіцца. І найлепшы спосаб яе палепшыць гэта ісці туды моцным палітыкам. Калі там будзе шмат моцных палітыкаў, заточаных на мэту, на вынікі, то і будзе моцная коордынацыйная рада, таму што сам па сабе інстытут, ён не так важны, як людзі, якія ў гэты інстытут уваходзяць і яго фармуюць. Асноўная прэтэнзія, ну ці скажем так, недавер, ён вывучыць такой фразе: ну а як на жыццё простых беларусаў, нават у эміграцыі, не кажучы ўжо пра ўнутры Беларусі, коордынацыйная рада ўплывае, як яна змяняе іх жыццё пажадана да лепшага? Ну, каб змяніць жыццё простых беларусаў, трэба ў першую чаргу ўзяць уладу ў Беларусі. Цяпер у дэмакратычных структурах у ціханаўскай кабінета няма рэальнай улады, ёсць толькі абавязкі, адказнасць, але ніякай улады. Таму што па сутнасці няма ні бюджэту, якім можна распараджацца, ні людзей, ёсць толькі давер, на якім будуюцца нейкія праекты, нейкая супраца. Святлана Ціханаўская нават сустракаецца з ініцыятывамі ў Варшаве, якіх тут сотні там, калі да 1000 нават, калі сумарна браць.
і яна ж не можа нікому нешта загадаць ці даручыць, але можам скааперавацца, дамовіцца на ўзаемную падтрымку. І так пабудавана гарызантальным чынам наша беларуская супольнасць, дэмакратычныя інстытуты. Можна паўплываць у інфармацыйныя прасторы, калі каардынацыйная рада палітыкі у любым інстытуце, калі будуць гаварыць пра праблемы беларусаў, пра візы, пра мабільнасць, пра стыпендыі, пра падтрымку беларускай культуры і ідэнтычнасці, падтрымку медыяў, гэта ўплыў. Таксама можна на міжнароднай арэне, праз парламенцкія асамблеі, праз кансультатыўныя групы, то тыя пляцоўкі, якія адкрытыя для інстытутаў і для каардынацыйнай рады, там можна памяняць стаўленне да беларусаў. Я думаю, што само наяўнасць трох інстытутаў, якія функцыянальныя, нас вельмі выгодна вылучае ад усіх іншых рухаў падобных, якія апынуліся ў падобнай сітуацыі. Ці то ў Венесуэле, ці то ў Бірме, ці то ў Тыбеце, ці то ў Чачні, Ічкерыі. Ні ў кога няма нічога падобнага, ці ў расейцаў. Ні ў кога няма нічога падобнага функцыянальнага з такім узроўнем арганізацыі і легітымнасці, як у нас. І гэтым трэба проста карыстацца. І гэтыя інстытуты не руйнаваць, а імкнуцца іх паляпшаць. Таму што мы, беларусы, сапраўды выглядаем вельмі добра на міжнароднай арэне. І я думаю, гэта бесіць найбольш Лукашэнку, што вось прайшло ўжо амаль 6 гадоў, а вось гэтыя дэмакратычныя сілы, нават выкінутыя без пашпартоў, без дакументаў пад рэпрэсіямі, яны працягваюць тут рыпацца і змагацца. Гэта Лукашэнку бесіць. Так давайте будзем яму не спрашчаць жыццё, а бесіць яго яшчэ больш. Ён не толькі бесіцца, але і спрабуе разваліць гэтыя структуры праз засылку рознай агентуры і ўсяго астатняга. Ці бачыш пагрозу сёлета і для каардынацыйнай рады і ввогуле для структуры дэмсілаў і магчымасці гэтага пазбегнуць? Такія пагрозы заўжды былі. Вось кажу, там у Мацкевіча Владзіміра слухаю, там крызіс у дэмсілах, і, божа мой, я з 20-го года пра гэты крызіс чую, ён перманентны, ён заўжды ёсць, таму што мы ў крызіснай сітуацыі жывем, знаходзімся ўсе беларусы, якія апынуліся ў выгнанні. Само сабой, мы не дома, і ў нас няма як бы рычагоў там змены ўплыву, у нас няма вуліцы ў Беларусі, каб паўплываць там, напрыклад, на нейкія штодзённыя там працэсы ўнутры краіны. А рэжым, ён спрабуе гэты крызіс скарыстаць, ён разумее слабасці людзей, якія апынуліся ў эміграцыі. Для таго ствараюцца камісіі па вяртання, ад таго інфільтруецца агентура, ад таго закідваюцца наратывы. Вось там пару дзён назад там прыслалі у варшаўскім фейкавыя дакументы, як там офіс, нейкія грошы там грабе пад сябе. І я ім кажу, слухайце, это ж фейк, паглядзіце, тут подпіс, нават не подпіс Ціханаўскай, там невядома што, а я разумею, што вельмі шмат закулісна яны робяць, каб распаліць вось гэты недавер. Так, чакай, ты адмаўляеш, што купіў дом у Майамі? Які дом у Майамі? Які? Я не ведаю, які... Я такое нічого, это нейкі новы наратыў, да. Это новая гісторыя. Але сэнс, што яны працуюць сістэмна 24/7, усе гэтыя КГБшнікі там прыстаўленыя да дэмакратычных структур, іхняя задача гэта там раскруціць Мельнікаву, каб класці цень на ўсіх там дэмакратычных палітыкаў, кагосьці завербаваць. Там напісалі яны там Владзіміру Лапковічу, там яшчэ вясноўцам, там спрабуючы іх там зрабіць сваімі інфарматарамі. Пад гаранты бяспечнае вяртанне ў Беларусь. Гэта рэжым. І наша задача — выпрацоўваць імунітэт на такія дзеянні рэжыму. З аднаго боку, не ўпадаць у параною, таму што не ўсе агентура, як некаторыя палітыкі кажуць, але і быць вельмі ўважлівымі і пільнымі. Прынамсі, вот эту гігіену бяспекавую паляпшаць вакол сябе і ў сваіх арганізацыях. Добра, давай на завяршэнне ўсё ж таки закранем амерыканскі трэк. Мне тут данесла агентура, што плануеш у ЗША ляцець. Быў там недаўно з візітам і Дзяніс Кучынскі, меў сустрэчы. Чаго чакаць? Наколькі ўсё ж такі ці ёсць пагроза, што амерыканцы возьмуць і свярнуць зараз вось гэты свой умоўны перамоўны трэк, ці не? Ці прыслухоўваюцца да тых тэзісаў перамоўная група, якія дэмсілы да яе даносяць? То што можаш сказаць на гэта па гэтым накірунку? Перамоўны трэк працягваецца, пакуль няма нейкіх знакаў, што это можа спыніцца. Вельмі рашуча настроены і Трамп, і Коул, і ўся каманда, якая працуе па Беларусі. Я спадзяюся, што яны сапраўды змогуць гэтым годам ужо, прынамсі, большыню палітычных вязняў выцягнуць з турму. Наша задача ім дапамагаць, падтрымліваць. Праваабаронцы фіксуюць парушэнні, фіксуюць новыя арышты, каб таксама мы нікога не забылі. Мы бачым, амерыканцам удалося адстаяць, каб большая частка людзей у апошняй хвалі магла застацца ў Беларусі. На жаль, усё роўна іх пазбаўляюць дакументаў, то бок рэжым нават тут злобна помсціць
на вот таких рэчах як дакументы, і гэта таксама трэба абазначаць. І мы таксама прапановваем, каб не проста былі вызваленні, ну вот у фармаце абмену на санкцыі, а каб было тое, што называецца амністыя. Я разумею, што амністыя прымяняецца да тых, хто сапраўды зрабіў злачынствы, але калі ўзяць Венесуэлу як прыклад, калі была абвешчаная амністыя, закрыццё справаў, калі людзі могуць вярнуцца бяспечна назад, ведаючы, што іх не будуць пераследаваць. І, напрыклад, калі б амерыканцы дабіліся такой поўнай амністыі ад 20-го года на ўсе справы, ідэальна 94-го года, і людзі тады маглі б бяспечна вярнуцца ў Беларусь, тады б гэта стварыла абсалютна новую рэальнасць у Беларусі. Безумоўна, мы пакуль далёка ад гэтага. Як мінімум трэба выцягнуць людзей, але нам трэба таксама ставіць наступныя крокі вызначаць, таму што калі не рабіць наступныя крокі, калі не ставіць высокую планку, то ты не атрымаеш ні таго, ні іншага. Дзякуй вялікі. Шмат каментароў, шмат закідаў пра і сумневаў у КР, і сумневаў у офісе і ва ўсім астатнім, і пра грошы, якія распілілі, таксама шмат, але ёсць і каментары вось такія, як да прыкладу піша Осла. Франак гаворыць базу, гэтыя крыўдачкі мясцовыя, гэта наўпрост сорам, калі шчыра. Дзякую Франаку і офісу за працу. Беларусы бачаць, хто сапраўды працуе, а хто разводзіць срачыкі ворагам на шчасце. Ну вось тут не будем тут хваліць там, дзе там што там правільна, неправільна, дзе правалы, дзе поспехі, але вось срачыкі вось гэтыя яны сапраўды не тое, што нам патрэбна ў дадзены момант. Ўсё ж таки яднанне і спробы дасягнуць агульнай мэты, ну і ці прынамсі не разбягацца і не рассварвацца, мягка скажем, галоўна. Толькі дадам, што наша здача зараз выстаяць, дзе б мы не былі, ці тыя, хто ў Беларусі пад ціскам, ці тыя, хто ў міграцыі вымушанай знаходзяцца. Мы павінны захаваць сваю беларушчыну, захаваць сваю суб'ектнасць беларускага грамадства. Мы павінны яднацца, мы павінны памятаць, што нас глядзяць за кожным нашим крокам, кожным словам, кожным дзеяннем. Калі мы камунікуем з замежнай аўдыторыяй, мы павінны быць адным голасам. Нават калі мы адно аднога не любім, там адно аднаму не падабаемся, маем розныя ідэалогіі, мы павінны пераступаць пра сябе і шукаць тое, што нас яднае. Нас яднае Беларусь, імкненне да свабоднай Беларусі, і гэта трэба абазначаць. Трэба проста вучыцца адно аднога чуць, слухаць, паважаць, хваліць за добрыя рэчы. Гэта не адмяняе крытыкі. Крытыка, канешне, карысная, але хаця бы вот эту культуру палітычнай камунікацыі трэба вытрымліваць, але беларусы разумныя, на ўсё здольныя. Я бачу, што мы ўжо выстаялі 5 гадоў пасля 20-го года і выстаем далей. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў першы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Развітваемся, жадаем поспеху падчас візіту ў ЗША. Ну а вы подписывайтеся, калі ласка, наши шановныя гледачы, на YouTube канал Еўрарада, ставьте свои падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, ну і падтрымайце нашу працу, калі у вас ёсць такая магчымасць. Да сустрэчы, жыве Беларусь.